1 красавіка. Дзень, калі звычайна не вераць аніводнаму слову. Дзень, калі нават самыя сур'ёзныя навіны гучаць як розыгрыш. І вось в гэты дзень з'яўляецца навіна. Людзі зноў лятуць да месяца. Першае, што хочацца зрабіць, усміхнуцца. Сказаць: ну так, зразумела, 1 красавіка. Але тут ёсць адзін нюанс, сур'ёзны нюанс. Гэта не жарт. Гэта місія Артэміс Програм. І гэта сапраўды палёт, які адбываецца зараз, у гэтую секунду. Пасля больш чым 50гадовай паўзы людзі зноў выходзяць за межы звычайнай зямной арбіты. І чалавецтва вяртаецца туды, куды даўно толькі глядзела, да месяца. І ў гэтым ёсць нешта дзіўнае. Бо мы прызвычаіліся думаць, што космас гэта ўжо мінулае, што галоўныя адкрыцці ўжо зробленыя, што самыя істотныя крокі ўжо ў падручніках гісторыі. І раптам не. Раптам высвятляецца, што гісторыя не скончана, яна проста зрабіла паўзу. Па гістарычных мерках невялікую паўзу. Назва Артэміс, Артэміда, была абрана НАСА не выпадкова. Тут ёсць прыгожая сімволіка, якая звязвае мінулае і сучаснасць. Тут самае галоўнае сувязь з місіяй Апалон, якая ўпершыню даставіла людзей на месяц у 60-70-е гады. У грэцкай міфалогіі Артэміда родная сястра бога Апалона. Гэтая місія гэта вяртанне на месяц праз дзесяткі гадоў, і назва падкрэслівае пераемнасць пакаленняў. Да таго ж Артэміда багіня палявання і дзікай прыроды. У кантэксце космосу гэта сімвалізуе даследаванне невядомага. Месяц гэта толькі пачатак, першы прыпынак, таму што не сакрэт, што галоўнай мэтай з'яўляецца шлях на Марс, яшчэ крыху глыбей. Місія Артэміс мае істотную гістарычную мэту высадзіць на паверхню месяца першую жанчыну і першага чалавека не белай расы. Мы же все с вами любім інклюзіўнасць. Вось гэта менавіта яна. Я не планаваў записываць гэты падкаст. Я вагаўся паміж тым, ці ўзяць новы музычны тэрмін, ці прадоўжыць гісторыю пра песняроў, ці наогул расказаць пра нейкія музычныя навіны. І тут нечакана мне тэлефануе мой сын, гэта было ўжо глыбока ўначы, і кажа: амерыканцы зараз лятуць на месяц. Мая першая рэакцыя была: не можа быць. Але ён кажа: глядзі, і кідае спасылку. Я адчыняю на Ютубе і заспяваю той момант, як карабель атрываецца ад зямлі. Потым паказваюць гэтых людзей в шэзлонгах, якія на расслабоне глядзяць за пачаткам касмічнай місіі. Па мне пачынаюць борацца некалькі пачуццяў. Зайздрасць, што я не там, шчасце, што я паспеў, што я назіраю проста на ўласныя вочы гэты гістарычны момант. Ну і яшчэ некалькі пачуццяў, сярод якіх такі лёгкі недавер. Няўжо гэта сапраўды адбываецца? Калі вы глядзелі, там не так шмат было фактаў, там увесь час нейкія тлумачэнні, былі тлумачэнні ад спецыялістаў, але саміх кадраў з карабля было зусім не шмат. І я пачынаю пісаць пра тое, што адбываецца. Я раблю спасылку ў мой тэлеграм і пачынаю расказваць, што адбываецца. Вы можете зірнуць мой тэлеграм і ўбачыць там даволі бессэнсоўныя, бяссвязныя нейкія мае сказы. І тут атрымліваю каментар ад аднаго са сваіх сябраў. Сёння 1 красавіка. Гэта жарт. Гэта кітайцы збіраюцца на месяц. А гэта ўсё. Гэта проста першакрасавіцкі жарт. Калі місія Апалон, якая адбывалася ў межах спаборніцтва з Савецкім Саюзам, была засцярожана толькі на тым, каб проста прызямліцца, прымесячыцца і вярнуцца, гэта быў так званы сцягаўтык. То Артэміда, Артэміс, ставіць на мэце стварэнне пастаяннай базы на месяцы. Не на самім месяцы, а побач з месяцам, так званы гейтвей. І гэта будова касмічнай магістралі, таму што стартаваць з месяца ў разы, у дзесяткі разоў, у сотні разоў танней, чым стартаваць з зямлі. Менавіта таму, што там, па-першае, няма атмасферы, і, па-другое, значна меншая сіла гравітацыі. Вось гэта музыка, якая гучыць на тле, гэта даволі новы твор. Я напісаў яго менавіта для таго, каб ставіць пад нейкія свае відэа, пад нейкія свае наратывы. Ідэя была, каб гучала як у Пендырэцкага, быццам бы адна нота, але вельмі дынамічна. І, як не дзіўна, яна вельмі падыходзіць да тэмы космаса. Яна проста ілюструе менавіта вось гэтае адчуванне бясконцасці і палёту.
Сама тэхналогія стварэння гэтай песні даволі новая. Ёсць такая рэч і боу, электронны смык. Вось і гэтым электронным смыком на электрагітары я і заграў гэтую песню. Электронны смык – гэта такая прылада даволі простая. Сюды ўстаўляецца батарэйка 9-вольтавая, мы яе дагэтуль называем крона. І тут ёсць тумблер, калі яна выключана, уключана, і тады запальваецца такі блакітны вагенчык. І ёсць толькі два рэжымы. Звычайны гук і на актаву вышэй. І вось гэты электронны смычок, па-ангельску і боу, прыкладаецца да струнаў, яны таксама пачынаюць свяціцца такім блакітным колерам. І гэтая рэч ловіць рэзананс. І тады можна нават не біць па струне. Гук з'яўляецца сам сабой. І пачынаецца вось гэтая магічная музыка. Яна гучыць сама сабой. Гэта прыемнае даволі адчуванне. І вось зараз нават, зараз без змацняльніка я ўсё роўна адчуваю гэты рэзананс. І тады можна зайграць мелодыю. А можна не граць ніякай мелодыі, можна проста ствараць вось гэтую музыку, каб яна была больш-менш дынамічнай. Вось менавіта такім чынам я і заграў гэтую кампазіцыю. Калі дадаць, што смык – гэта проста лук, сама канструкцыя смыка – гэта быў лук, то можна наўпрост перайсці да лука Артэміды. Таму, напэўна, гэтая кампазіцыя атрымае назву, звязаную з місіяй Артэміда-2. Зараз параўнаем гэтыя місіі, між якімі 50 год. У часы Апалона выкарыстоўвалася так званая траекторыя свабоднага вяртання. Гэта была адносна просты 8-кавы маршрут. Калі б рухавік адмовіў, ці нешта яшчэ здарылася, гравітацыя месяца проста бы дазволіла караблю абагнуць месяц і адштурхнула бы яго ў бок зямлі. Артэміс выкарыстоўвае значна больш складаную мадэль паводзінаў. Гэта так званы гравітацыйны баланс. Гэта складаная арбіта ў кропцы Лагранжа, дзе сілы прыцягнення зямлі і месяца ўраўнаважваюць адна адну. Кропка Лагранжа. Спрабую растлумачыць, як я сам гэта зразумеў. Кропак Лагранжа нібыта 5. Яны існуюць не толькі паміж зямлёй і месяцам, а наогул паміж любымі вялізнымі аб'ектамі ў космасе. Кропкі Лагранжа – гэта такія нябачныя зачэпкі ў пустэчы, на якіх трымаецца ўся гэта касмічная стратэгія. Калі проста, гэта астраўкі спакою ў акіяне гравітацыі. Што гэта такое з пункту гледжання фізікі? Уявіце сабе дзве гіганцкія сілы – прыцягнення зямлі і прыцягнення месяца. Звычайна, адна з іх перамагае і зацягвае карабель да сябе. Але існуюць 5 кропак, дзе гэтыя сілы разам з цэнтрабежнай сілай ад арбітальнага руху ўраўнаважваюць адна адну. Калі вы паставіць там спадарожнік, ён будзе заставацца на адным і тым жа месцы адносна зямлі і месяца, амаль не трацячы паліва. Гэта як пакласці шарик в ідэальную лунку на выгнутай паверхні. Кропкі Лагранжа – гэта не проста матэматыка. Гэта адзінае месца ў космосе, дзе чалавек можа пабудаваць сабе сталы дом, які не будзе кудысьці там падаць. Пра Артэміду і яе лук. Калі я рыхтаваўся да падкаста, я папрасіў штучны інтэлект зрабіць па маім промпце такую выяву, як Артэміда нацягвае лук, цэліць у месяц з зямлі. Атрымалася такая досыць сучасная жанчына, чамусьці цалкам аголеная, якая стаіць на зямлі, атлітая ў бронзе, і цэліць з лука ў космас. Яна вельмі выспартаваная, вельмі такая годная, прыгожая, але, на мой погляд, ўсё ж такі гэта выглядае як амерыканскі арт. Занадта рэалістычна і, на мой погляд, не вельмі густоўна. Але маем тое, што маем. Экіпаж першай місіі складаўся з 3 мужчын, 2 з якіх выходзілі на паверхню месяца. А гэты экіпаж уключае ў сабе 4 чалавек, сярод якіх першая жанчына, якая ляціць да месяца, і першы чалавек не белай расы. Галоўная навуковая розніца паміж місіямі – гэта лёд. Падчас місіі Апалон навукоўцы лічылі месяц сухім, як пустыня. Зараз мы ведаем, што ў пастаянна зацененых кратарах паўднёвага полюсу ёсць мільёны тонн лёду. Так, вада – гэта не толькі пітво. Вада – гэта вадарод і кісларод. Кісларод, каб дыхаць,
Вадарод гэта ракетнае паліва. Артэміс гэта першая спроба стварыць запраўку па-за зямлёй. Калі мы навучымся здабываць паліва на месяцы, шлях на Марс стане ў разы таннейшым, бо нам не трэба будзе цягнуць усё паліва з нашай зямлі. Калі Апалон быў місіяй пра тое, паглядзіце, як мы можам, то Артэміда гэта місія пра тое, глядзіце, як мы будзем там жыць і як мы будзем там зарабляць. Гэта пераход ад турызму да каланізацыі. Дзе карабель Арыён зараз? Ён пакінуў каляямную арбіту і рухаецца па эліптычнай траекторыі ў бок месяца. Гэта фаза вольнага палёту, дзе асноўную працу робіць інерцыя і гравітацыя. Экіпаж на борце. Рыд Вайман, камандзір, Віктор Гловер, пілот, першы чалавек не белай расы, які ляціць да месяца, Крысціна Кук, першая жанчына ў месяцовай місіі, і Джеремі Хансен. У той момант, як вы слухаеце гэты падкаст, карабель прайшоў ужо 3/4 свайго шляху. Ужо адбыўся гравітацыйны пералом. Менавіта ў гэтыя выходныя карабель павінен увайсці ў сферу ўплыву месяца, калі прыцяжэнне месяца стане мацнейшым за прыцяжэнне зямлі. Што нам усім трэба ведаць? Па-першае, гэта не першы красавіцкі жарт, палёт сапраўды адбываецца. Па-другое, гэта ўжо другая місія. У межах місіі Артэміда гэта ўжо Артэміда-2. І адбываецца аблёт месяца, выхада на вось гэтую арбіту не будзе, карабель абляціць месяц, гравітацыя месяца падхопіць яе, абярне вакол і адштурхне ў бок зямлі, выстрэліць у бок зямлі. Адбываецца тэставанне ўсіх сістэмаў і падрыхтоўка да наступнай сапраўднай місіі са стварэннем сталай станцыі на месяцы. Гейтвей, які запланаваны, не будзе створаны. Яны зараз ляцяць сола. Гэта чысты тэст карабля з чалавекам на борце. У адрозненне ад старых караблёў Апалон, на якіх былі толькі паліўныя элементы, на Арыёне ёсць 4 велізарныя сонечныя крылы. Яны размешчаны ў выглядзе крыжа на службовым модулі, які, дарэчы, зрабіла Еўрапейская касмічная агенцыя. Гэтыя крылы маюць даўжыню 19 метраў. Гэта самыя вялікія сонечныя панелі, якія калі-небудзь адпраўляліся ад зямлі з людзьмі на борце. І самы складаны тэст на трываласць адбываецца падчас пераходу модуля на вось гэтую траекторыю. Калі рухавікі працуюць на поўную магутнасць, гэтыя крылы адчуваюць каласальную вібрацыю. І калі яны вытрымаюць гэты штуршок, значыцца, яны гатовыя да міжпланетных пералётаў. Яны літаральна п'юць святло зорак, каб нашыя астранаўты маглі дыхаць. Вось гэтая навіна пра касмічную місію Артэміда. Як не дзіўна, яна выклікала даволі неаднолькавыя ўражанні ва ўсіх. Я памятаю, раней касмічныя місіі падаваліся ўсім нечым пазітыўным. А зараз, калі ў свеце такі раздрай і незразумела што, людзі ўспрымаюць гэта як нешта залішняе, нешта як бы тумач, зашмат. Мне здаецца, што гэта вельмі класна, што ёсць людзі, якія, не гледзячы на вось гэтую сітуацыю, на вайну, на бясконцыя канфлікты, знаходзяць у сабе сілы, каб рэалізаваць свае мары. Вось гэтыя, мне здаецца, гэтыя людзі і цягнуць наш свет туды, куды трэба, да свету, да святла. Таму што вось гэтыя старыкі, бязглуздыя старыкі, якія кіруюць нашым светам, нічога добрага я ад іх не чакаю. І таму хай гэтая місія будзе проста полюсам, каб было зразумела, што існуе нешта светлае, нешта нармальнае, нешта высокае. А яшчэ все дасягненні, якімі мы зараз карыстаемся, звязаны з нашымі пошукамі шляхоў у космас. Таму я ўпэўнены, што нават ад гэтай місіі ўжо будзе нейкі плён для нас, для ўсіх. А калі атрымаецца пабудаваць вось гэтую станцыю на месяцы, калі атрымаецца каланізаваць месяц, магчыма, яшчэ і я злётаю туды і пасяжу ў адным з гэтых цёмных кратэраў, цёмных халодных кратэраў і буду абараняцца ад гэтага жудаснага пылу. Вы ж ведаеце, што на месяцы пыл гэта як тоўчанае шкло. Пыл, пясок на месяцы – гэта не наш пясок. Гэта вельмі агрэсіўная такая рэч. Гэта абразіў, ён псуе ўсё, што туды трапляе. Усе механізмы, калі ён трапляе на скуру, калі ён трапляе у чалавека,
ён наносіць сур'ёзную шкоду. І гэта адна з сур'ёзных праблемаў, якую прыйдзецца вырашаць. Нашы 4 смелых лятуць да месяца. Вы слухаеце мой падкаст пра месяц, а на наступным тыдні мы ўжо будзем мець поўныя вынікі. ДББЧ.